Святої Ганни, Пресвятая Григоріанська, 11. При тишині представимо Пану Богу ті всі інтенції, які хочемо сьогодні скласти на алтари. Боже, niechaj Twój naród zawsze cieszyться odnowionej młodością ducha, как радуючися тепер вертанню хвалу Твоего усыновления, с певною надеей чекал дня своего воскрешения, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе и владарить в едности Духа Святого, Бог, праз усе веки вечные. Читание книги Деяний апостолов. В день Пятидесятницы устал Петр разом с 11 и промовил мощным голосом до них: «Мужи юдейские, выслухайте гэтыя словы. Иисус Назарету был мужем, якого Бог показал вам у силе, в цудах и знаках, что Бог учинил праз его сярод вас, як вы и сами ведаете. Вызначенная воля и прадбачанне Божие выдало его, а вы, укрыжаваўшы руками безбожных, забили его. Але Бог уваскрасіў яго, вызваліўшы ад мукаў смерти, бо немагчыма было, каб яна атрымала яго. Давід жа гаворыць пра яго: «Я заўсёды меў Пана перад сабою, бо ён праваруч мяне, каб я не пахіснуўся. Таму сцешылася сэрца маё, і ўзрадаваўся язык мой, і цела маё будзе спачываць у надзеі. Бо не пакінеш душы маёй у адхланні, не дасі святому твайму убачыць тленне. Ты даў мне пазнаць дарогі жыцця. Ты напоўніш мяне радасцю перад абліччам тваім. Мужы і браты, дазвольце мне сказаць вам адкрыта пра патрыярха Давіда, які памёр і пахаваны, і магіла ягоная знаходзіцца сярод нас па сённяшні дзень, будучы ж прарокам і ведаючы, што Бог прысягнуў яму пасадзіць на ягоным троне патомка ягонага. Ён прадбачыў і казаў пра ўваскрасенне Хрыста, што не засталася душа яго ў адхланні, і цела ягонае не ўбачыла тлення. Гэтага Езуса ўваскрасіў Бог, чаму ўсе мы сведкі. Вось, узнесены правіцаю Бога і атрымаўшы ад Айца абяцанне Духа Святога, Ён выявіў тое, што вы бачыце і чуеце. Гэта Слово Божие. Ты дорогу життя мне покажеш, о Пане. Ти дорогу життя мне покажеш, о Пане. Заховай мене, Боже, бо на Тебе сподяюся. Сказав я Пану, Ти мой Пан, Пан частка спадщини моєї, келиха моего, і Он лёс мой тримає. На дорогу життя мне покажеш, о Пане. Благословлю Пана, який дав мне розум, бо і ночу вучить мяне моє серце. Пан завсёды перед моїми очима, бо ён праворуч мяне, я не похиснуся. Ти дорогу життя мне покажеш,
тело мое будет спочивать беспечно, бо не покинешь души моей в отклане, и не даси святому Твоему бачить ление. Ты дорогу життя мне покажешь, о Пане. Ты дорогу життя мне покажешь, полнота радости перед Тобою, вечное счастье праворуч Тебе. Ты дорогу життя мне покажешь, о Пане. Чытанне першае паслання святого апостола Петра. Умілаваныя, калі вы называеце айцом таго, хто без прадузятасці судзіць кожнага паводле ўчынкаў яго, то са страхам праводзьце час вашага зямнога вандравання. Ведайце, што нетленным серабром ці золатам адкупленыя вы ад марнага жыцця, дадзенага вам айцамі, але каштоўнаю крывёю Хрыста, як беззаганнага і чыстага ягняці. Ён быў прадвызначаны яшчэ да стварэння свету, але з'явіўся ў апошнія часы дзеля вас, што паверлі праз яго ў Бога, які ўваскрасіў яго з мёртвых і адарыў хвалою, каб вы мелі веру і надзею на Бога. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Пані Єзу тлумач нам Писані, няхай палає серце наше, коли до нас промовляєш. Аллилуйя, Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Луки. Вось двое вучняў Езуса ішлі ў вёску званую Эмаус, якая знаходзілася ў 60 стадыях ад Єрусалема, і размаўлялі паміж сабою пра ўсё тое, што адбылося. І калі яны размаўлялі і разважалі між сабою, сам Езус наблізіўся ды ішоў разам з імі. Але вочы іх былі стрыманыя, таму не пазналі яго. І ён сказаў ім: «Пра што гэта вы размаўляеце паміж сабою?» Яны спыніліся, поўныя смутку. Адказваючы, адзін з іх па імені Кляоп сказаў яму: Ты, напэўна, адзіны, хто жыве ў Єрусалеме і не ведае, што ў гэтыя дні там сталася. І спытаў у іх: «Што?» Яны сказалі яму: «Тое, што сталася з Езусам з Назарету, які быў прарокам магутным у чынах і ў слове перад Богам і ўсім народам. Як першасвятары і правадыры нашыя выдалі яго на смерць і укрыжавалі. А мы спадзяваліся, што ён той, хто павінен вызваліць Ізраіль. Цяпер жа, пасля ўсяго гэтага, мінае ўжо 3-й дзень, як гэта сталася.
Але і некаторыя з нашых жанчын здзівілі нас. Яны былі на досвідку каля магілы, але не знайшлі цела ягонага. Прыйшлі і сказалі, што бачылі анёлаў, якія з'явіліся ім і паведамілі, што ён жывы. І пайшлі некаторыя з нашых да магілы і засталі ўсё так, як казалі жанчыны, але яго не бачылі. Тады ён сказаў ім: «О, неразумныя і марудныя сэрцам, каб паверыць усяму, што казалі прарокі. Ці ж не трэба было Месіі цярпець усё гэта, каб увайсці ў сваю славу?» І пачаўшы ад Маісея і ад усіх прарокаў, растлумачыў ім тое, што ва ўсім пісанні датычыла яго. І наблізіліся яны да вёскі, куды ішлі. Ён зрабіў выгляд, што хоча ісці далей. Але яны настойвалі, кажучы: «Застанься з намі, бо ўжо вечарэе і дзень мінае». Ён увайшоў, каб застацца з імі. Калі сядзеў з імі за сталом, узяў хлеб, благаславіў яго, паламаў і даў ім. І тады адкрыліся іхнія вочы, і яны пазналі яго. Але ён стаўся нябачным для іх. Яны сказалі адзін аднаму: «Ці ж не палала ў нас сэрца нашае, калі ён размаўляў з намі ў дарозе і тлумачыў нам пісанне?» І ў тую самую гадзіну яны усталі і вярнуліся ў Єрусалем, і знайшлі сабраных 11 і тых, хто быў з ім, якія казалі ім: «Пан сапраўды ўваскрос і з'явіўся Сымону». Яны расказалі пра тое, што здарылася ў дарозе, і як пазналі яго у ламанні хлеба. Гэта слова Пана. Ты дорогу життя мне покажеш, о Пане. Дорогие браты и сестры, дорогие парафіяне, все тыя, хто сёння вырашыў пайсці да нас на святую імшу, дзякуючы онлайн-трансляцыі. Сёння падчас імшы святой на 10:30 запытаўся у дзяцей на пачатку казання, пра што сёння найбольш, на якую тэму размаўляюць дарослыя. Адказ быў зразумелы. Сёння бачым вучняў, якія вяртаюцца ў Эмаус, і таксама размаўляюць паміж сабой, знаходзяцца ў дарозе. Справді, дарога яна спрыяе размовам, добрым і глыбокім размовам. Між іншым, затое люблю і пілігрымку, і розныя вандроўкі. Яны таксама ідуць у той дарозе і размаўляюць паміж сабою пра ўсё тое, што адбылося. Яны размаўляюць пра важныя падзеі, пра тое, што адбылося з Езусам, з іх панам, настаўнікам. Яны дзеляцца сваімі перажываннямі, яны дзеляцца сваімі пэўнымі расчараваннямі, спадзяваннямі. Тое, што перажылі, размаўляюць пра гэта. Гэта, напэўна, глыбокая размова была. Сапраўды важна мець тых людзей, з якімі можам паразмаўляць на важныя тэмы, глыбокія тэмы. Важна інвесціраваць ва ўсе тыя адносіны, у сяброўства, асабліва сярод сваіх блізкіх, у сем'ях, але таксама і сярод сваіх сяброў. І вось яны знаходзяцца ў гэтай дарозе ва ўсім тым, што яны цяпер дасведчваюць і перажываюць, і да іх прыходзіць Езус. Гэта натуральна і зразумела, што яны пра гэта размаўлялі, думаю. Але важна, што да іх далучыўся Езус. Яны былі адкрытыя, яны прынімаюць яго,
Яны запрашаюць да гэтай размовы, яны яго слухаюць, ім добра, ім прыемна яго слухаць. Іх нават яны змяняюцца, іх сэрцы змяняюцца, калі яны яго слухаюць, бо потым напрыканцы яны хочуць, каб ён застаўся з імі. Нават як бы застаўляюць яго ў якімсьці сэнсе. Каб ён застаўся з імі, ўжо вечарэе, застанецца з намі. Яны потым таксама пазнаюць Езуса. Але, дарагія, вось яны знаходзяцца на гэтым шляху. Яшчэ не ведаюць, якая будзе мэта. Таксама ў нашым жыцці сёння вельмі важна, думаю, каб распазнаць, што з намі ідзе ў гэтай дарозе Езус. Ёсць такая гісторыя, кожны з нас, думаю, дзесьці там ездзіў цягніком, і ёсць гісторыя, калі адзін чалавек прыйшоў у білетную касу, два мужчыны прыйшлі, і адзін з іх прыйшоў, кажа: «Добрый день, хочу купіць білет, прадайце мне, калі ласка. Для мяне вельмі важна, каб было, па-першае, каб гэта быў хуткі цягнік, па-другое, каб гэта быў першы клас, вагон першы клас, па-трэцяе, каб было блізка да вагону рэстарана, па-чацвёртае, каб гэта было згодна з напрамкам по ходу движения. Ну і пятае, гэта каб чым хутчэй, каб гэты цягнік быў. Пытаюць, што ну добра, але куды вы едзеце, куды вам гэты білет? Не важна, важна, каб раз, два, тры, чатыры, пяць. Здзівілася Ноля, праверыла там і прадала яму гэты білет. Пайшоў задаволены. Падышоў другі мужчына і кажа: таксама добрый день, калі ласка, мне білет у Касцюковічы, там на Магілёўшчыне, далёка. А справа адбывалася ў Гаўі, там на Гродзеншчыне, 500 кілометраў прыблізна. Жанчына яму кажа: слухайце, але то так вы падумайце, бо то вам трэба будзе ехаць некалькі гадзін, потым трэба перасесці, чакаць, потым яшчэ раз трэба будзе перасесці. Вы так будзеце ехаць туды цэлы дзень, а можа яшчэ цэлую ноч, невядома, чы даедзеце. Напэўна, туды хочаце ехаць? Можа, прасцей было б як-то інакш, не цягнікамі. Ён кажа: не, напэўна, хачу туды ехаць, таму што ведаю, што там, у Касцюковічах, мяне чакаюць. Мяне чакае там вельмі важная для мяне асоба, якая мяне любіць. Таму я гатовы дзень і ноч ехаць, бо там мяне чакаюць. Ну і давай яму гэтыя білеты, паехаў. Дарагія, гэта вось гісторыя, яна паказвае две такія канцэпцыі жыцця. Першая вельмі выгодная, дзе здаецца ўсе удобства, але без мэты, без сэнсу. І другая, там, дзе ёсць цяжкасці, там, дзе ёсць турботы і перажыванні, але ёсць канкрэтная мэта, нават ёсць тут вельмі важна тая асоба, той хтосьці, хто мяне там чакае і любіць. Папа Бенедыкт XVI у сваёй энцыкліцы на самым пачатку пра надзею піша так: сённяшняе жыццё, якое патрабуе вялікіх намаганняў, можна прыняць і пражыць толькі тады, калі яно вядзе да мэты і калі мы упэўнены ў гэтай мэце. Калі гэтая мэта настолькі высокая, што апраўдвае цяжкі шлях. Дарагія, якая мэта вось нашага жыцця? І сапраўды трэба нам увесь час вяртацца да гэтай мэты, каб все тое, што перажываем, мы маглі перажываць з Богам. І в гэтым шляху вучні, яны у размове з Езусам гавораць гэтыя словы: а мы спадзяваліся, што ён будзе тым, хто вызваліць Ізраіль. Гэта былі такія іх спадзяванні, іх надзеі.
І знову ж Папа Бенедикт XVI у своєму навчанні надрознює таку надію людську ад надії хрысціянскай. Надзея людская гэта калі спадзяюся, але не маю некай пэўнасці. Яны таксама спадзяваліся. Яны думалі, што Езус будзе вось такі і такі, што вызваліць іх ад няволі гэтай такой фізічнай. У нашым жыцці таксама ёсць шмат спадзяванняў. Я таксама спадзяваўся, што сёння 26 красавіка буду ў Геранёнах хрысціць сваю пляменніцу Агату. Што там будзе вельмі шмат нашых родных. Так планавалі мой брат з жонкай, каб запрасіць шмат родных сяброў, каб так адзначыць гэтую падзею. А сёння я тут, сёння няма гэтага хросту адкладзены на іншы час. Спадзяваліся мы, што вось пасля Пасхі будзем раздаваць анкеты на канікулы з Богам, а ўжо чарговая нядзеля пасля Пасхі не раздаём. Гэта тыя вось надзеі, якімі мы жывем, і добра, бо яны патрэбныя таксама нам, але ёсць тая адзіная надзея хрысціянская, там, дзе я спадзяюся, бо мне нехта, не проста нехта, але Бог, які мяне любіць, гэта паабяцаў. І паглядзіце, што ў гэтым усім гэтыя вучні, гэта яны з'яўляюцца тымі, хто расчараваўся. А прыходзіць да іх Езус не расчараваны сваём жыццём, сваёй місіяй, жыццём, у якім быў крыж, укрыжаванне. Езус прыходзіць да іх не расчараваны. Езус прыходзіць і тлумачыць ім Пісанне. На тым шляху сапраўды вельмі важна распазнаць Езуса. Вяртаюся да гэтай думкі, бо тлумачыць ім Пісанне — гэта нішто іншае, вось як цяпер мы перажываем літургію слова. Гэта вось той шлях да Эмаус, гэта Эўхарыстыя, дзе мы таксама пераходзім ад тлумачэння слова, потым да Эўхарыстыі. І прынимаем з верою, што гэта Ён дае нам гэтае слова. Што гэта Ён тут нам сёння тлумачыць яго, цяпер. І праз некалькі хвілін, пасля малітвы вернікаў, вызнання веры, перайдзем, вось так нават фізічна перайду ад амбоны да алтара. І вось гэты сімвалічны метр, ён з'яўляецца такім вырашальным момантам у нашым жыцці, ў жыцці хрысціянскім. Чаму? Бо так іх сэрца палала, калі ён тлумачыў ім Пісанне. Іх вера дзесьці, думаю, умацоўвалася, бо вера нараджаецца, калі слухаем Слова Божае. Умацоўваецца. Але гэта яшчэ не ўсё. Патрэбны гэты крок далей, бо распазналі яго тады, калі паламаў ім хлеб. Тады, калі споўнілася яшчэ раз тое, што ўчыніў Вялікі Чацвер. І таксама тут, калі вось зараз перайдзем да эўхарыстычнага стала, Езус ізноў захоча нам паламаць хлеб і даць нам сваё цела і сваю найдаражэйшую кроў. І там мы яго распазнаем з вераю. І чаму гэты вось момант ён вырашальны? Таму што сапраўды ад таго, чи я прыму Эўхарыстыю, не толькі тут і цяпер, сёння падчас этой Эўхарыстыі, в этой святой імшы прыму святую камунію, але прыму гэта значыць паверу у Эўхарыстыю, прыму Езуса там прысутнага, залежыць, чи пайду далей за ім. Бо на гэтым тыдні будзем амаль кожны дзень там чытаць і разважаць, калі Езус скажа, гэта цела маё, гэта кроў маё, хто будзе спажываць, той будзе мець жыццё вечнае. Але ведаем, што тады вельмі шмат людзей адышло ад яго. Калі хтосьці прынимае Эўхарыстыю, то тады пойдзе да Езуса, будзе мець за Езуса, будзе мець сілу таксама, каб ісці за ім. Польская статыстыка, адзін з біскупаў распавядае, кажа, што у Польшчы 90% людзей ахрышчаных, з гэтага 20% ходзіць да касцёла кожную нядзелю, ну, як можна было, сённяшнія там умовы абмежаваныя, і з гэтага яшчэ некалькі адсоткаў прынимае рэгулярна святую камунію.
Гэта сітуацыя паказвае, што не ўсё так проста і ачавідна. Сапраўды патрэба прыняцця Езуса і распазнання яго у ламанні хлеба, у Эўхарыстыі. Ён там прыходзіць таксама сёння да нас, каб нас у гэтай дарозе нашага жыцця да мэты умацаваць, каб быць з намі. Бо тады, калі будзем з ім, сапраўды нічога нам не будзе страшнага, бо мы ўсё гэта зможам з ім перажыць. Дарагія браты і сёстры, Езус Христос тлумачыць нам сваё слова і хоча, каб распазналі мы яго ў ламанні хлеба. Хоча паламаць гэты хлеб і накарміць нас сёння сваім словам і сваім целам і сваёй крывёю. Таму з вераю прынимаем яго. А калі, можа, сёння нам цяжка, ці мы яшчэ знаходзімся на шляху прыняцця той веры, тую вялікую, найважнейшую, адну з найважнейшых праўдаў нашай веры, Эўхарыстыі, то таксама можам глядзець на веру нашых блізкіх. Тых, хто сёння можа сказаць, а я сёння магу сказаць, што я веру з мёртвых паўстання, што я веру у Езуса Эўхарыстыі. І можам гэтай верай таксама жыць і ёй на сённяшнім нашым шляху падмацоўвацца вераю адзін аднаго, якой можам дзяліцца і весці адзін аднаго. Пане Езу, так як спявалі мы сёння ў псальме, ты дарогу жыцця мне пакажаш. Паказвай нам на тую дарогу жыцця і заўсёды умацоўвай нашу веру, нашу надзею, нашу любоў. Будь з намі і памнож нашу веру. Амен. Веру ў адзінага Бога, Айца ўсемагутнага, стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых. Валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў, веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, сваю адзіны хрост для адпушчэння грахоў, паяднаныя з нашым уваскрослым Панам, які прагне дарыць спакоем сваіх верных і ўсіх, хто шукае праўды, узнясём да Бога нашыя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб ён абвяшчаў усім людзям радасную навіну аб збаўленні. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святога Айца, каб Езус Христос адарыў яго патрэбнымі ласкамі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за хрысціянскіх місіянераў, каб Божае Слова, якое яны абвяшчаюць, дапамагала людзям пазнаць сапраўднага Бога. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто служыць у войску, каб яны не саромеліся вызнаваць сваю веру. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за хрысціянскія сем'і, каб яны узрасталі з Христовай любові і еднасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут прысутных, каб удзел у таямніцы святой мшы паглыбляў нашу веру і ўмацоўваў нашае хрысціянскае сведчанне. Цябе просім. Выслухай нас, Пане.
Молимся за померлую Ганну, за всех наших померлых парафиянов и близких. Просим, каб добрый Бог обудил их до життя вечного у своим молодарстве небесном. Тебе просим. Молимся так само за нас, за наши семьи, за всех тех, кто сегодня застається так само дома. Просим о Божье благословение, опеку Матери Божией, моцования у веры. Молимся за всех тех, кто сегодня находится в тяжких становищах, терпит, за тех, кто им служит. Молимся за всех, кто просил нас в молитве, кому мы обещали нашу молитву, кому мы ее попросту повинны. Ciebie prosimy. Ojcze, Ty na wieki zjednał nas u swojej lubowi. Uczyni, aby chwała wskrzesienie Twojego Syna pomogła nam odkryć kosztowność krzyżowej ofiary. Przez Chrysta, Pana naszego. Amen. Наполни, Пане, нас свою ласкою Тебе, только наша надея. Наполни, Пане, нас свою ласкою Тебе, только наша надея. Наполни, Пане, нас своею ласкою Тебе, только наша надея. Наполни, Пане, нас своею ласкою Тебе, только наша надея. Наполни, Пане, нас своею ласкою Тебе, только наша надея. Наполни, Пане, нас своею ласкою Тебе, только наша надея. Наполни, Пане, нас своею ласкою Тебе, только наша надея. Наполни, Пане, нас своею ласкою Тебе, только наша надея. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Panie nasz Boże, przyjmij prosim dary świadkującego Kościoła, jakomu Ty podarował wielką wielkodną radość i przywiedzi Jego do wiecznego szczęścia w niebie. Przez Chrysta,
Pana naszego. Pan z wami. I z duchem Twoim. Uгору серці. Возносimy dla Pana. Подякуєм Пану Богу нашому. Он нам это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збагавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христус быў ахвяраваны як нашая Пасха. Бо ён сапраўднае ягнё. Ён узяў грахі свету і сваёю смерцю перамог нашую смерць, вярнуўшы нам жыццё праз сваё з мёртвых паўстанне. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца васкрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Святый, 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 Он Бог всемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей, нас одновшая, благословенный Той, кто приходит у имя Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму ў єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего преступления. Успамінаючы смерць і з мертвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе.
Покорно молим Ciebie, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоей ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Ciebie, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам і абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Янам, святым Максімільянам, святым Янам Паўлам II і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христі, Табе, Божа, Ойча всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Называемся дзецьмі Божымі, імі сапраўды з'яўляемся. Таму асмельваемся казаць. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просім Ciebie, Panie, збав нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні наші. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны да усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Пане Езу Христа, Ты сказаў апостолам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Твоей воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, кі жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя.
Вучні пазналі Пана Єзуса у ламанні хліба. Аллилуйя! Коштуйте і глядите, який добрий пан. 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 Благословлять буду Пана во всі часи, хвала Його завсюди на моїх устах. Пана буде молиться душа моя, нехай чують мене покорення, нехай веселяться. Коштуйте і глядите, який добрий пан. Коштуйте і глядите, який добрий пан. Коштуйте і глядите, який добрий пан. Коштуйте і глядите, який добрий пан.
який добрий пан. Каштанці, глядіться, який добрий пан. Молимся. Пане наш Божа, глянь ласкав на народ Твой, які Ти аднавіў сакраментамі вечнага жыцця, і прывядзі яго да хвалебнага ўваскрашэння праз Хрыста, Пана нашага. Об'явлена третю великодную неделю. Щиро дякуємо всім вам, дорогі, за супольну молитву. Так само за прибирання каплиці, за дезінфекцію його на минулому тижні, складене ахвярування, іншу допомогу, так само за ахвяри, складені на будову нашого костьола. Щиро нехай Бог одудячить своєю ласкою. На гэтым тыдні ў літургіі мы адзначаем 29 красавіка ў сераду свята Святой Кацярыны Сіенскай, панны доктара касцёла, апякункі Еўропы. У пятніцу 1 мая ўспамін святога Юзафа рамесніка, у суботу ўспамін святога Атаназія, біскупа і доктара касцёла. На гэтым тыдні таксама прыпадае першая пятніца месяца, калі мы перапрашаем свяцейшае сэрца Божае за грахі нашы і ўсяго чалавецтва. Додатковая святая імша о 12 гадзіне і магчымасць, канешне, споведзі, сакраменту пакаяння. І вечарам запрашаем на усяночную адарацыю інтэнцыі абароны жыцця і сям'і. Традыцыйна пасля святой імшы на 19 распачнецца і працягнецца да 8 гадзіны раніцы у суботу. Запрашаем на адарацыю найсвяцейшага сакраменту. Первая суббота месяца, день молитвы да беззаганного сердца Панны Марии. Первая неделя месяца, святая імша інтенції живого ружанца. А інтенція для живого ружанца на май. Молимся за нашу країну і весь світ, об заховання від пандемії коронавіруса, об дары здоров'я для хворих, потрібних ласках для медиків і всіх, хто служить в опеці Матері Божої у справі будови нашого костьола. Сёння пасля кожнай святой імшы адбываецца збор ахвяравання, удзеля набыцця неабходных установам аховы здароўя, абсталявання медыцынскіх вырабаў. Таксама цяпер ужо ёсць наш лектар, сёння таксама як валанцёр Карытас. Там пад крыжам можна скласці ахвяры на гэтую справу, пра якую нам пісалі і захвочвалі мінулую нядзелю нашыя пастары. Все тыя, хто злучаецца з намі таксама праз онлайн-трансляцыю, запрашаем далучыцца да гэтага ахвяравання. Усе патрэбныя рэквізіты знаходзяцца на нашым сайце парафіяльным yan.by. За ўсе ахвяры таксама шчыра дзякуем. Распачынаецца май і распачынаюцца маёвыя набажэнствы, якія будуць адбывацца кожны дзень перад вечаровай святой імшой. Ад 18 гадзіне кожны дзень адарацыя свяцейшага сакраменту, далей гэта трывае. У 18:45 будуць маёвыя набажэнствы да Найсвяцейшай Панны Марыі. У нядзелю набажэнства будзе пасля святой імшы о 18 гадзіне. Кожны аўторак у капліцы набажэнства пра заступніцтва святога Антонія Падуанска о 19 гадзіне, імша святая складковая. А ў кожную сераду запрашаем набажэнства да святога Юзафа. Усім юбілятам, імяніннікам надыходзячага тыдня складаем найлепшыя пажаданні, здароўя, супакою в вашых сэрцах, у вашых сем'ях і шматлікіх Божых ласкаў. Вучні былі ў дарозе, Пан Езус да іх далучыўся. Гэта вось шлях, гэта не нейкі адзін момант, толькі гэта шлях нашага жыцця. І нехай Пан Бог благаслаўляе на нашу дарогу жыцця усіх вас. Прыміце Божае благаслаўленне.
Пан з вами. Нехай вас благословляє Бог Усемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Ідіть у супокої Христа. Святий Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні, будь нам обороною супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутністю Божою скинь у пекло шатана і інших злих духов, які на згубу душ снують по світі. Амин. Найсвятейшее серце Єсуса, беззаганне серце Марії, святий Архангеле Михайле, Христос воскрес, померлых, смерть смертью завоевал. Рваше